Ларыса Геніюш. Чаму імя паэткі зацята замоўчваецца ў гісторыі і літаратуры краіны? Чаму яна так і не прыняла да схілу жыцця савецкага грамадзянства? За што эпоха выракла яе на катаргу і абвясціла ворагам народу? Што ведае пра Ларысу Геніюш Беларусь? Што магла б ведаць? За апошнія 5 гадоў са зваротамі ў Верхоўны суд аб рэабілітацыі Ларысы Геніюш звярталіся як мінімум 5 розных арганізацый і прыватных асобаў, і заўсёды адмова была сфармуляваная адназначна: рэабілітацыі не падлягае. Мне здаецца, што па адносінах сённяшняй беларускай улады да Ларысы Геніюш можна вызначаць антыбеларускі характар гэтай улады. Мы знаходзімся каля Міклашавай аборы, вось так называецца гэтае збудаванне, мураванае з каменя. Зразумела, што такую абору каменную мог мець толькі багаты гаспадар, і сюды ў Жлобаўцы прыязджала з Ваўкавыска навучэнка тамтэйшай гімназіі Ларыса Міклашевіч. Тут яна купалася ў стыхіі беларускай мовы, бо навакольныя вёскі і Рэпля, і Палаўкі, і Воўпа гавораць і да сёння па-беларуску. Тут яна слухала беларускія народныя песні, якія запалі ёй на ўсё жыццё ў душу. Те лепшая раняя, те лепшая позняя. Ой, те лепшая позняя. Ад колішняй абжытай сядзібы Міклашевічаў засталіся толькі 3 прыступкі ганку. З гэтай сядзібы са Жлобаўцаў Ларыса Міклашевіч ездзіла на вучобу ў польскую ваўкавыскую гімназію. Адсюль яна выходзіла замуж у Зэльву за Івана Пятровіча Геніюша, які надарыў яе такім незвычайным прозвішчам Геніюш. Потым у Празе Ларыса Геніюш выдатна засвоіла чэшскую мову, але ў паўсядзённым жыцці і ў Жлобаўцах, і ў Зэльве, і ў Празе яна размаўляла толькі на беларускай мове. Па-расейску яна гаварыла хіба толькі ў Гулагу. Не кранайся на баяды храм, а то припомнится бездольный плач детинный, из сердца вырвется нестриманный вулкан караючий и в огненной лавине. Ларыса і Янка Геніюш вярталіся на радзіму, вярталіся да хаты. Толькі хаты ўжо не было. Іх везлі ў закрытым грузавіку вось па гэтай самай дарозе, па якой мы едзем цяпер з Чэхіі праз Польшчу у Беларусь. Тады БССР, Беларусь савецкую. Я думаю, што ілюзій у іх таксама не было, чакаць літасці ад савецкай улады ім таксама не выпадала. А самае жахлівае, што ў Чэхіі іх разлучылі з сынам Юркам, з якім яны сустрэнуцца толькі праз бясконца доўгія гады. Что может думать 12-годовое дитё, которое выскакивает через окно, бачучи, что забирают его батьков. И он утек, перешел через границу до своих теток, которые жили в Вроцлаве, и жил там между ними. И они имели свое житье, занимались своими справами. И он выховывался, можно сказать, сам, выховывая его в улице. Bywało jego życie po-roznemu. Był i wierch, był i niz. Mógł skończyć tak samo po-roznemu. No i думали, że to chłopiec, z którego niczego nie będzie, który, można сказать, skończył się. A on, zobaczycie, zdał egzaminy i skończył jako jeden z lepszych studentów. I potem był wielmi dobrym lekarzem, którego mnoho ludzi wspominali. Самое ciekawe это то, что когда он дознался, что его батьки живые, и он хутко приехал в Биосток, чтобы быть как наиближе их. Ни краты, ни тяжкость оковов, ни штык и ни лютый конвой сравнили мой облик суровый и душу мою ледяной. Я собственного боли не знаю,
От сердца одорванный сын вось только ночами, бывая, мне душу тревожить один. От тихо стираю з обличчя и голову вздымаю и знал, у нашей земли не полічиш таких вот нещасных сынов. На допытах у менскай турме Ларыса Генюш паводзіла сябе надзвычай мужна, вытрымана, і нават калі на начныя допыты прыходзіў тагачасны міністр МГБ Лаўрэнцій Цанава, патрабаваў аддаць архівы БНР, тупаў на яе, крычаў, і яна яму мужна адказвала, што без волі Божай волас мне нават не ўпадзе. Так яны нічога ад яе не дамагліся. Мало того, что значит, кожную ночь допытывали, амаль до ранку, амаль до подъема. А пасля до камеры представляли специальные наглядчики, якія увесь день затым не давали ни задрамаць, ни нават так отпочить, расслабиться. 7 лютага 1949 году Верховны суд Беларусі абвесціў вырак. Ларыса і Янка Генюшы былі засуджаныя на 25 гадоў зняволення. Звінавачванне гучала непераканальна, калі не сказаць абсурдна. Оказание помощи буржуазии, которая стремится к свержению коммунистической системы. За Беларусь яна адседзела. За такую вот Беларусь, якой яшчэ так і няма, сапраўднай, нармальнай. Таких вялікіх людзей усім хочацца неяк як бы падціснуць пад сябе, зламаць. І яе ламалі з усіх бакоў, а яна не зламалася. Вот за гэта яна адседзела. Чалавек, які прайшоў праз пякельныя выпрабаванні, праз той жа самы гулаг, а гэта было сапраўднае пекла, усе чытачы споведзі пра гэта ведаюць, ён мае нейкае большае права на праўду. Ён ведае больш гэтай праўды, чым мы ўсе астатнія. Я атрымаў вестку ад украінкі, вестку, што ёсць на тэрыторыі іх лагера беларускі, і нават ёсць цікавыя. І сказала, што ёсць у яе сяброўка, і назвала прозвішча Генюш. Ці не выпадкова не паэтэса наша, якой мы так ганарымся, не Ларыса Генюш. І нарэшце, праз пэўны час, атрымаў вестку, у якой гаварылася, хто можа цікавіцца мной у краю, дзе дрэмлюць львы і пануюць гіены. Лариса Антоновна была неподкупной особой, и тому яе направляли на самые тяжкие працы. Яе назначили санізатарам, вывозила нечистоты у бочках з лагера. Але ж усюды, дзе б яна не працавала, яна так годна сябе вела, як гаворыцца, з высока паднятай галавой, і стала знакамітай асобай на ўвесь лагер. Бог яе прыслаў у гэты час, у гэты жорсткі час, калі сядзелі усе вот такія, дужыя, моцныя, сапраўдныя. І яна была сярод іх, адна сярод многіх. І паслалі яе туды, каб там вытрымалі. Яна ж сілы там пісала, яна была глюкоза, яна давала ім сілы, усім не зламацца, не павесіцца. Гэта была яе місія. Мне потым расказваў Мікола Канаш, які сядзеў з ёй у суседнім канцлагеры, на шахтах працаваў, і яны перапісваліся падпольна, не бачачы аднаго многа гадоў. Праз гэтыя унасілкі там ксівы так званыя засовывалі куточак, залеплівалі глінай, уже ведалі, якія насілкі, пасля пакідалі, прыходзіла змена жаночая, і ўжо гэтыя пісулькі ўсе выкалупвалі і па адрасах перадавалі. Так ён многа гадоў так з ёй перапісваўся, а калі вярнуўся ўжо у Жлобін, поехаў да яе ў Зэльву. Прыходзіць, стукаецца і кажа: «Я Мікола Канаш». Она кажа: «А як вы не кажаце, што вы Мікола Канаш?» Ён папрасіў ліст паперы і ручку, і на куточку ліста паперы напісаў лацініцай: «ЖБ, жыве Беларусь». Это так яны падпісвалі кожную сваю ксіву. У куточку ЖБ пісалі лацініцай. Яна расплакалася, яны абняліся. Ой, летели
Глянь, месяц спыніўся на сіняй межы, прощаецца доўга з зарой з раніцай. Паволі зацягваю пояс тужэй, а гарачай рукою беру рукавицы. Сегодня придется споткаться с пургой, за окнами ветер. Ну что ж, мы готовы. За вахтою недзе чакае канволі, такі быццам тундра, дзікі і суровы. Мяне не ацеплюць в смуту гэтых дзён грашовае полымя ціхае свечкі, распальвае грудзі інакшы агонь, натхнёныя ласкі, святы і агонь вечны. Калі я чытаю яе вершы, прысвечаныя на тэму ГУЛАГа, я толькі аднаго магу паставіць побач з ёю празаіка, які напісаў гэтаксама Шаламова. Гэта напісана так, што ты гэта ўсё скураю перажываеш. Нават вялікі Салжаніцын напісаў гэта ўсё слабей. Праўду, якую нясе беларуская літаратура, нельга закапаць. Гэтую праўду не сашлеш у ГУЛАГ. І Ларыса Геніуш перамагла з гледзішча вечнасці менавіта праўдай. Я живу в доме, где жила Лариса Геніуш. Дом ничего, хоть он старенький, но уютный, можете зайти, поинтересоваться. Жить неплохо тут. Ну, народу, как я сказала, много приезжает, заходит. Даже не то, что у квартиры заходит, и у подвалы заходит, даже каменчики той посмотрят, где яна была. Гэты дом чакаў іх 8 гадоў з беласмертнай поўначы, з ГУЛАГу. І гэты дом прытуліў іх, і тут яны жылі з 56-го года, Іван Петрович Геніуш до 79-го года, а Ларыса Антоновна до 83-го года. Ну, зразу яны былі бедныя, вообще нічога не было ў іх. Хата была пустая, поразбіралі ўсё, што было бацькава тут, Івана Петровича. Ну, потом уже крыху аддалі ім. Яна вельмі ганарылася вот этой хатай, якую ёй Бог даў у Зэльве, хатай Геніушаў. Кожная шчылінка, кожны цвічок у гэтай хаце для яе быў вот нейкай памяццю па тых людзях, якія там жылі да яе. І прыяла на беларускай мове, вообще прыяла, і ўсё на беларускай мове было. Ну, за некоторыми людьми ей тяжко было, тяжко очень даже. Яна адкрыта прызнавалась да таго, што яна ёсць верніца, што яна верыць у Хрыста, яна праваслаўная верніца. Па тым часе гэта было жахліва. Не можна было чалавеку, інтэлектуалу, быць царкоўным чалавекам. Это можна было толькі бабулям старенькім у хустачках. Вы самі бачыце, усталяваны з добраславення мітрапаліта Мінскага і Слуцкага патрыарша экзарха ўсей Беларусі Філарета. Я не могу ничего комментировать тут. Благословение нашего священноначалия, митрополита, головы нашей белорусской церкви. Что еще комментировать? Моя хросна, Лариса Антоновна Геніуш, была хросной не только у меня, а у многих хлопцов, девчат. Бо у те часы ей не могла перешкодить влада быць хросным. Вельмі добра адносілася да хрэснікаў. У святы заўсёды прыносіла валачоная яйка, кавалак пірага, да я заўсёды прыемна была прыходзіць у хату. Ніколі не адпускала з пустымі рукамі, частавала. На жаль, мы былі маладыя, не разумелі яе добра. Яна жыла па людскіх законах, і ўся Беларусь была яе раднёй, і ўсе дзяўчаты і хлопцы, і старыя бабулі, і рознага ўзросту людзі былі яе дзецьмі. Яна была запраграмавана на духоўную маці нацыі. Сюды прыязджалі да яе сябры з усёй Беларусі. Тут бываў і Васіль Быкаў, тут
Цэлы месяц жыў Владзімір Караткевіч, ён рэдагаваў яе зборнік «На чабары настояна». І вот калі да яе прыязджалі гэтыя беларускія інтэлектуалы, якія штосьці шукалі, і той, хто трапляў з ёй на гэтую хвалю, яны пачыналі ездзіць да яе часцей, або пачыналі думаць у тым кірунку, у якім яна іх, як бы сказаць, падштурхнула. І з гэтага вось нарадзіўся новы беларускі рух. Размаўляць па-беларуску модна. Мовы маці, кажуць, не забыць. Для мяне ж гэта не модна, толькі родна. Гэта так, як піць, як есць, як жыць. Это были добрые, светлые, моцные люди, якія да яе прыязджалі. Усе гэтыя нашы мінскія археолагі, пісьменнікі, мастакі. Усе ведалі, што яны робяць, што яны едуць да Ларысы Антонаўны, што яны могуць выляцець з працы ці не атрымаць дзяржаўнай прэміі. Яна была, безумоўна, чалавекам дастаткова падазроным, і для гэтага былі падставы. Ну, скажам, калі мы прыязджалі да яе, у хаце імгненна з'яўлялася медсястрычка, якая рабіла Ларысе Антонаўне уколы. І мне хочацца верыць, што яна хоць калола ёй тое, што трэба было. Я паехала ў Зельву з такім цэлафанавым пакетикам з Польшчы. Прывезла перад тым такі трохвугольнічак з вадою, у вадзе ў гэтай кветкі, бел-чырвона-белая, натуральна. Я з гэтымі кветкамі злажу з аўтобуса, шукаю вуліцу Савецкую, 7А, паднімаюся з кветкамі на ганак, мяне сустракае гаспадыня, адразу бачыць кветкі, і адразу няма лішніх пытанняў. Неяк мы ўжо развітаемся, яна ідзе ў спальню і кажа, я вам нешта пакажу. І паказвае пад ложкам цяжкую сялянскую сякеру. Кажу, вот мне спакайней. Я ляжу, а мне под ложком ляжыць эта сякера. Я паглядзеў, боже мой, рукоятка такая, цяжкая, там мужчыну падняць яе. І я з рюкзака дастаю сваю палявую архаічную сякерку з пластмасавай ручкай, лёгенькую, вострую, як брытва. Ну, як тамагаўк дзейскі. Я так кажу, вот вам ад археолагаў падаруначак. І шчэрыць маўпа злую пасць раздула храпы. Не, нельга сёння упасть до ўзроўня маўпа. Трэба ісці з маўпай тварам у твар, браць зло за рогі і біць ударом за удар да перамогі. Гэтыя вершы стала можна толькі ў канцы 90-х вынесці на публічны агляд. Таму што, а гэта была якраз яна. Гэта тыя вершы, якія нас выхоўвалі ў тыя гады. Слава Богу, што сёння у нашай духоўнай семінарыі ў Жыровіцах вывучаюцца вершы Ларысы Геніюш, Жыровічы, «Зелёны наш куточак», «Дзе цэрквы ў неба вежы ўзнялі», «На дрэве маці Божай абразочак», «Благословенне для маёй зямлі», «Чужыя ў нас паны былі, вельможы» і так далей, і так далей. Яна была сапраўдным патрыётам сваёй айчыны. Мы бачым толькі адно, яна вельмі любіла сваю радзіму. Яна не была палітыкам, яна была проста дачкой сваёй зямлі. Вельмі любіла Беларусь, пісала аб сваёй бацькаўшчыне, аб прыродзе, аб царкве, аб людзях, аб народзе. І я думаю, што гэта самае асноўнае і самае важнае. Пісаць толькі пра прыроду і штосьці такое далікатна мяккае здольны людзі ў любыя часы. Але напісаць тое, што будзе цябе пячы і смаліць і не даваць табе жыць спакойна, гэта толькі адзінкі могуць. І яна была такой. Лариса Антоновна навучила mnie życia, piszući do mnie listy. Kiedy ja był mały, kiedy ja chodził w sadzik, te listy byli rozmalowane, różnokolorowe. I ona rysowała mnie to, co ja najbardziej lubił. Ja zawsze lubił zwierzę. To byli niedźwiedzi, to byli lisy, wałki, różne takie wielmi przyłożone malunki.
Te listy byli dla mnie wельмі ważne. One mnie uczyli na każdym kroku tego, co ja mają w życiu robić, jakie ja mają być, jak mają думать, u którym napramku mają iść. One mnie, można сказать, weli przez swoje życie. У 1968 праз 12 гадоў пасля вызвалення Ларысе Антонаўне нарэшце дазволілі выехаць у Беласток да сына і ўнукаў. Гэта быў яе адзіны выезд за мяжу пасля ГУЛАГу. Івана Пятровіча з Савецкага Саюзу так і не выпусцілі. Як думаецца, ён заставаўся закладнікам, гарантам ейнага вяртання. І калі яна ездзіла ў Беласток, яе прымалі не проста як маму Юркі Геніюша, бо ён на той час уже быў там у Беластоку, прынамсі, чалавек вядомы. Яе там прымалі якраз як сакратара рады БНР. Яна ніколі не гаварыла ціха. Мы едзем у аўтобусе, яна гаварыла не громка, бо яна была інтэлігентная, выхаваная жанчына, але ўсё роўна яе чуў увесь аўтобус. Яна гаварыла табе асабіста, але так, каб нічога лішняга, каб яны ўсе пачулі і зразумелі. Яна ўсведамляла гэта ад пачатку, ад нараджэння і да смерці. Яе была магчымасць пасля таго, як яна вызвалілася з лагеру, выехаць з Савецкага Саюза. Трэба было ўзяць новы шлюб. Якраз князь Базыль Святаполк Мірскі таксама пасля 11 гадоў лагера быў вызвалены, і ён як немецкі падданы выязджаў з Савецкага Саюза, і ён прапанаваў ёй узяць развод з Іванам Петровічам і выйти за яго замуж, каб вывесці яе такім чынам з Савецкага Саюза. Но яна, як праўдзівая беларуская жанчына, яна не магла пакінуць Івана Петровіча. І таму гэта засталося толькі такім вот авантурным крокам князя Базыля. Але такія спробы былі. Это значыць, што былі людзі, якія разумелі яе талент і хацелі яе выратаваць любымі даступнымі сродкамі. У 1979 годзе пасля смерці мужа Ларыса Геніюш напісала ліст першаму сакратару ЦК КПБ Пятру Машэраву. Высокопаважаны товарищ Машеров, я хочу просить вас, каб вы запэўнілі мне хоць крыху спакою, пакуль не зраблю парадак з магілкай у мужа. А пасля дапамаглі мне выехаць недзе, хоць да Папуасаў. Адзінае, дзе ейныя пісьмы былі дзейныя, дзе сапраўды яна атрымлівала дапамогу і падтрымку, гэта былі лісты да Максіма Танка. І не толькі лісты, а ўвогуле размовы і звароты. На пачатку 80-х яна зноў піша ліст да ўладаў, гэтым разам другому сакратару ЦК Александру Кузьміну. Я тут не могу жить. Хоть люблю свою старую селянскую хату, спадчыну па мужавых продках. Я уже не могу любіць свою Беларусь, калі бачу яе такой скарожанай, такой дзікай. Тут загубілі жыццё ўсяго майго роду, знявечылі мой лёс, груба знявечылі талент. Прошу вас, поможите мне выехать недзе, где я могла бы век мой дожить. Вы напишите у листе, как это в одном из листей, не могу вспомнить, ветры Австралии кружаць мне голову, сябры кричуць мяне, здаецца, птушкой бы. Добре. Адной з нашых магістральных такіх тэмаў было вот браць ёй гэта, пісаць ёй гэта, зноў тут грамадзянства заяву ці не пісаць, уступаць ёй у саюз пісьменнікаў ці не уступаць. Таму што вот, называе канкрэтнае прозвішча, вот у чарговы раз прыязджалі і угаворваюць напісаць. Вот будзе, значыць, і матэрыяльная дапамога, і тое, і тое, і тое. Разумееце, так мы ж вельмі хацелі гэтага. Помню, прыязджалі мы цэлым гуртам: Карпюк, Бічэль, Голуб, я. Все договорились паўплываць на яе нарэшце, тому што друкавацца ж трэба. Будзе магчымасць уступіць саюз пісьменнікаў, тады магчымасці для друку будуць добрыя. У яе ж столькі напісана. Это ж будзе для каго?
Это буде для читача, для той же Беларусі. Вот так, значит, добра, хлопчики, добра, Данута, добра, добра. Мы нават звіліся, так лёгка згадзілася з намі. Оказывается, это был просто дыпламатычны такі ход, нічога такога яна не збіралася рабіць. Лариса Генюш была вельмі гордая. Яна мне сказала, што яна ніколі перад нікім не пала на калені. Яна не магла гэтага зрабіць, таму што калі б зрабіла то, пра што вы кажаце, яна бы перакрэсліла цэлыя гэтыя лагеры і ўсё гэта сваё пасвячэнне, которое яна перайшла. Ёй не патрэбны быў саюз пісьменнікаў. Ёй не патрэбны быў Савецкі Саюз. Таму што, калі б яна уступіла, значыць, яна прызнала б іхнюю праўду. Вот гэтую падробку, гэты абман. Бо як яна магла гэта зрабіць? Гэта значыць, яна здалася б ім. Яна прызнала б, што яе справядліва на 25 гадоў засудзілі. За здраду чужой краіне. Грамадзянінам, якой яна ніколі не была. Яна нарадзілася ў Жлобаўцах, а не ў СССР. 5 лютага 79-го года, так, яна вельмі эмацыйна адказала мне ў лісце. Вот такі быў ліст, кавалачак ліста. Я не напишу ніякай заявы. Я не магу. Калі нехта жыве для свайго народу, кахае яго і дыхае ім, хоць і распінаюць за гэта, дык прыме ўсе труднасці і не разлічвае на фонды. Зямля нас прыме і без почасцяў, а людзям, якія выкапаюць дол і правядуць на могілкі, яшчэ ў нас хопіць на закуску і чарку, як тут у нас водзіцца ад веку. Я уступлю ў саюз, дзе Купала і Богданович. Бо мне ўжо туды дарога. Вось гэта ўсё і клічнік. Чорная навіна пра смерць Ларысы Геніюш дазвалася ў многіх беларускіх сэрцах. Але я думаю, калі б мы жылі ў дэмакратычнай цывілізаванай краіне, тыя дні маглі б быць днямі агульнанацыянальнага смутку, днямі развітання з выдатнай паэткай, з нядломнай змагаркай за незалежнасць гэтай зямлі. Мяне страшэнна ўразіла, колькі людзей прыйшло практычна ўсё гэтае мястэчка. Я ніколі не чакаў, да не толькі я, іншыя, я гаварыў, глядзіце, глядзіце, колькі людзей. Асабліва, калі выносілі труну ўжо з царквы. Практычна ўсе прыйшлі, ўсе. І гэта настолькі іх усхвалявала. І, разумееце, адчуваўся некі настрой, што ты вось праводзіш яе не адзін, а ты часінка вялікага цэлага. Па маіх падліках, на кожнага з тых, хто прыехаў ахаваць Ларису Антоновну, было прыкладна 2 тых, хто прыехаў сачыць за намі. Гэтыя людзі паводзілі сябе з выклікам. Яны згуртавана стаялі у час адпявання на Ларысы Антоновны ў Зельвенскай царкве. Яны спацыравалі па вуліцах, падыходзілі і слухалі нашы размовы. У 83-м годзе у запалоханай і дарэшты кантраляванай савецкай Зельве на вуліцу савецкую прыйшлі тысячы савецкіх усё-такі людзей, каб развітацца з несавецкай грамадзянкай, каб развітацца з вялікім чалавекам, з асобаю. І пэўна, што ніхто не арганізоўваў гэтае пахаванне. Гэта было стыхійнае прышэсце людзей. І мне здаецца, што вось гэтае шэсце, якое ішло, хай сабе яно ішло на могілкі, ужо ішлі беларусы. Яна мне сказала, умирая, перед смертью, сказала: Ирочка, скажи Зельве, и Зельве,
зельвінцам, што у мяне нічога недазволенага няма, это ее дословныя слова, недазволенага нічога няма, я никому не была ворагам и остаюсь только сябрам для свайго народа и для сваей Беларусі. Быць сынамі айчыны, народа, каб нам сэрцаў зламаць не змаглі, бараніць для нашчадкаў свабоду і пядзю кожную роднай зямлі.